Вітаю! Сёння мы пагаворым пра тое, як зрабіць наша маўленне больш гнуткім і выразным. Ведаеце, часам мы кажам: нягледзячы на дождж, мы ўсё роўна пайшлі гуляць. Ці яе голас звучаў нібы музыка. Вось менавіта такія канструкцыі мы і разбяром. Складна-залежныя сказы з уступальнымі і параўнальнымі часткамі. Давайте паглядзім, як яны працуюць і якія сакрэты хаваюць. Вось наш маршрут на сёння. Спачатку крыху асвяжым веды пра уступальныя канструкцыі. Потым паглыбімся ў правілы і, канешне, папрактыкуемся. Пасля гэтага пераключымся на параўнальныя часткі. Зноў жа, тэорыя і практыка. Ну а напрыканцы збяром усё ў адну карціну. Паехалі! Так, пачнём з невялікай размінкі. Давайте успомнім, што ж гэта за звер такі акалічнасць уступкі. Гэта нам вельмі дапаможа, калі мы перайдзем да больш складных рэчаў. Ну што, памятаем? Акалічнасць уступкі адказвае на пытанне, не глядзячы на што. То бок, яна паказвае на нейкую перашкоду, насуперак якой дзеянне ўсё ж адбываецца. Напрыклад, мы гулялі, не глядзячы на што? Не глядзячы на кепскае надвор'е. Усё проста. А цяпер давайте параўняем. Злева у нас просты сказ. Не гледзячы на пастаянныя вандроўкі, гэта проста удакладненне, акалічнасць. А вось справа ўжо складаназалежны сказ. І ў чым тут фокус? У даданой часці, што Мурашкевіч пастаянна вандраваў і пераязджаў, ёсць свая граматычная аснова. Дзейнік Мурашкевіч і выказнікі вандраваў, пераязджаў. Гэта ўжо не проста словазлучэнне, а цэлая думка. І вось тут самае галоўнае, што трэба запомніць з гэтай размінкі. Канструкцыя «нягледзячы на» – гэта прыназоўнік. Ён уводзіць акалічнасць у простым сказе. А вось «нягледзячы на тое што» – гэта ўжо састаўны падпарадкоўланы злучнік. Ён далучае цэлую даданую частку ў складаным сказе. Розніца прынцыповая. Выдатна! З базай разабраліся. Цяпер можна паглыбляцца ў правілы. Давайте даведаемся, як правільна будаваць сказы з даданымі уступальнымі часткамі і якія сродкі сувязі для гэтага выкарыстоўваць. Дык што ж гэта такое даданая уступальная частка? Калі казаць проста, яна паведамляе пра нешта, што адбываецца не суперак галоўнай думцы сказа. Яна, па сутнасці, апісвае нейкую перашкоду, якую ўдалося пераадалець, і, як мы ўжо ведаем, адказвае на пытанне, нягледзячы на што. А як жа далучыць гэту частку да галоўнай? Для гэтага ў нас ёсць цэлы арсенал сродкаў. Гэта, напрыклад, злучнікі «хоць» ці «хаця», «хай» або «нехай» і наш уже знаёмы, не гледзячы на тое што. А яшчэ такія цікавыя спалучэнні, як бы ні, дзе б ні, хто б ні. Напрыклад, Шурка выдатна здала экзамены. Не гледзячы на што, хаця амаль да іх не рыхтавалася. Цяпер хвілінка ўвагі на знакі прыпынку. Са злучнікам, нягледзячы на тое што, ёсць адзін нюанс. Звычайна ён не раздзяляецца, і коска ставіцца перад усёй канструкцыяй, як у прыкладзе злева. Але, калі трэба зрабіць лагічны націск, яго можна і падзяліць. Тады коска ставіцца пасля на тое. А перад што? Як у сказе. Нягледзячы на тое, што хлопцы пасварыліся, яны не прасталі сябраваць. І давайте яшчэ раз замацуем наша залатое правіла. Як жа адрозніць складны сказ ад простага? Вельмі проста. Трэба шукаць граматычную аснову. Вось злева ў звароце, нягледзячы на свае 80 год, няма ні дзейніка, ні выказніка. А справа ў частцы, што цягнік ідзе, ёсць і дзейнік, цягнік і выказнік ідзе. Гэта і ёсць паўнавартасная даданая частка. Тэорія гэта, канешне, добра, але без практыкі нікуды. Таму бярэмся за практыкаванне 138 і паспрабуем прымяніць нашы новыя веды. І так, задача – знайсці сказы з уступальнымі часткамі. Давайте аналізаваць разам. Першы сказ. Ставім пытанне. Нічога не атрымалася, нягледзячы на што? Як не стараўся павучок? Сродак сувязі як ні. Падходзіць, берем. Далей, трэці сказ. Малілі аб вадзе, нягледзячы на што? Хоць яе досыць было. Злучнік «хоць». Гэта таксама наш выпадак. Астатнія сказы ў практыкаванні простыя, таму мы іх спакойна прапускаем. З уступальнымі часткамі, думаю, все стало на свае месцы. Таму рухаемся далей. Наступная наша тэма – даданыя параўняльныя часткі.
Як вынікае з назвы, іх главная задача параўноўваць. І зноў пачнём з кароткага паўтарэння. Гэта дапаможа нам настроіцца на новую хвалю. Першае пытанне. Чым ускладняны сказ пра Лася? Правільна, параўнальным зваротам, як у пірэне. А другое, самае важнае. Як жа адрозніць такі зварот ад цэлай даданай часткі? І тут зноў жа працуе наша залатое правіла. У даданай часткі павінна быць граматычная аснова. Такім чынам, давайце сфармулюем азначэнне. Даданыя параўнаўныя часткі паясняюць тое, што адбываецца ў галоўнай частцы. Праз, відавочна, праз параўнання. А далучаюцца яны з дапамогай такіх злучнікаў, як, чым, нібы быццам і іншых падобных. І зноў давайце прыменім нашае правіла на практыцы. Параўнайце. Злева. Думкі выскачылі, як спалаханыя вераб'і. У канструкцыі, як спалаханыя вераб'і, няма дзеяння, няма граматычнай асновы. Гэта проста зварот. А справа? Смех быў звонкі, быццам абудзіліся тысячы звоначкаў. А вось тут у нас ёсць і дзейнік тысячы звоначкаў, і выказнік абудзіліся. Значыць, гэта паўнавартасны складаназалежны сказ. Ну што, з тэорыяй усё зразумела. Таму самы час для вялікай практыкі. Зараз мы разгледзім адразу некалькі заданняў, каб навучыцца лёгка знаходзіць і правільна афармляць параўнальныя канструкцыі. Пачнём з практыкавання 140. Задание стандартнае. Перапісаць тэкст, уставіць літары, расставіць знакі прыпынку, вельмі раю зараз паставіць запіс на паўзу і паспрабаваць зрабіць гэта самастойна. Так нашмат цікавей і карысней. Ну што, гатовыя правяраць? Давайце паглядзім, што атрымалася. Першая коска нам патрэбна перад параўнальным зваротам, як мокры асфальт. Наступная перад нібы на ёй павісла лавіна. Тут увага, ёсць аснова лавіна павісла, значыць гэта ўжо складаны сказ. Но і апошняя коска перад зваротам, як сама раніца. Што тычыцца сіноніма да слова выцерэбліваўся, падайшло б вырываўся ці прабіваўся. А цяпер трошкі творчасці. Паглядзіце на гэты малюнак. Паспрабуйце апісаць чаромху, выкарыстоўваючы менавіта сказы з параўнальнымі часткамі. Напрыклад, я б сказаў: белыя гронкі звісалі з галін, быццам мастак разліў на палатне малочныя рекі. А якія вобразы прыйшлі ў галову вам? Наступнае практыкаванне. 141. Тут нам трэба прааналізаваць тэкст і знайсці ўсе складаназалежныя сказы, вызначыўшы від кожнай даданай часткі. Дарэчы, гэта выдатная магчымасць паўтарыць і іншыя віды. Напрыклад, у першым сказе даданая частка азначальная, у другім наша сённяшняя знаёмая уступальная, куды б не завялі дарогі, а ў трэцім дапаўняльная. І апошняе практычнае заданне на сёння 142. Тут мы замацоўваем наше галоўнае ўменне – адразніваць звароты ад даданых частак. Першы сказ – як навальнічная хмара. Зварот – асновы няма. Другі сказ – быццам хто абпрыскаў. Ёсць і дзейнік хто і выказнік абпрыскаў, значыць гэта складны сказ. Ну і трэці, як бычок, зноў параўнальны зварот. Як бачым, нашае залатое правіла працуе проста бездакорна. Што ж, мы выдатна папрацавалі. Прайшліся і па тэорыі, і па практыцы. Давайце цяпер падведзем вынікі і збяром усе нашы веды пра уступальныя і параўнальныя часткі ў адну стройную сістэму. Вось перад намі выдатная зводная табліца, такая сабе шпаргалка. Яна паказвае 3 ключавыя адрозненні. Першае – пытанне, не гледзячы на што для вступальных, і як для параўнаўных. Другое – функцыя. Адні паказваюць супярэчнасць, другія параўноўваюць. І трэцяе – розныя наборы злучнікаў. Вельмі раю запомніць гэтую табліцу, яна дапаможа лёгка арыентавацца ў любым тэксце. І напрыканцы пытанне для роздуму. Як выкарыстанне ўсіх гэтых канструкцый робіць нашу маўленне лепшым? Справа ў тым, што яны дазваляюць не проста называць факты, а паказваць складаныя сувязі паміж імі, пераадольваць супярэчнасці, ствараць яркія вобразы. Умелае валоданне імі – гэта і ёсць сапраўдная культура маўлення. Дзякуй за ўвагу!